напередадні былі прэзідэнцкія выбары, а гэта быў час той, дзе Зміцер ногу ні пра што не хацеў зарыкацца. Ён фактычна быў упэўнен, што ён будзе ў турме, і для яго, як для чалавека такога адказнага, было бы такой пэўнай нешчырасцю, напэўна, думаць пра нейкія стасункі сур'ёзна, тады калі ён быў упэўнен, што ён трапіць у турму. А пазней, праўда, праз нейкі час, калі ён там ужо апынуўся, калі там апынулась я, ён і я троху все пераасэнсавалі. І, напэўна, вось гэта магчымасць страты адзін аднога, таму што ў беларускіх турмах абсалютна невядома, што і чым скончыцца, яна, напэўна, прывела вось да нейкай такой не той, што панікі, але такога імкнення пахутчэй пабачыць адзін аднаго, пахутчэй пабрацца шлюбам і выправіць все тыя памылкі часовыя, которые мы рабілі. Паколькі тады арыштавалі мяне, і у мяне быў артыкул 5 до 15, то я баюсь падумаць, пра што думаў сам Зміцер. І калі я чытала лісты, которые ён пісаў майму бацьку, калі я была амерыканцам, то ён просто быў у шоку ад таго, што адбываецца, і ад той будучыні, которая ад нас ніякім чынам не залежыць. Да, наши батьки и прадеды, они как бы по 25 годов тримали, находились в лагерях, и они как бы ходили и жили. Как бы, слава Богу, может, зараз не такая речисница, или кто его ведет. Покуль мы с ним дотягнули до городской колонии, подрихтовали все документы, отримали, что его нема пашпорта. Из этого началась история долгого-долгого чекания, замагания за пашпорт, для того, как всего литерально на 10 хвилин его побачить. Я думаю, што зацягванне з роспісам было наўмыснае з боку ўладу, з боку гэтых нейкіх вычварэнскіх людзей, которые займаюцца з метром. Яны дацягнулі да таго, што з метра фактычна не засталося ніякіх спатканняў, ніякіх перадачаў. Зміцер зараз знаходзіцца, напэўна, на самым строгім рэжыме, на самых жорсткіх умовах утрымання. І адзінае, што яго было, гэта 2 гадзіны размовы пра шкло. І я нават не стала адцягваць фактычна гэтае спатканне, паколькі баялася, што зноў за некага там не зашпіленага гузіка, да прыкладу, яго пазбавіць. І адпаведна недзе атрымоўваецца, што ў першых чыслах студзеня я ўжо прыехала да яго на спатканне ў гарадзенскую турму. Ён не ведаў, таму што я старалася папярэджваць, каб нічога нават не сарвалося. І яго прывялі фактычна з прагулкі, ну і прывялі да мяне вось гэты кабінет. І гэта было адзінае спатканне наша за больш чым 2 гады. Пэўны выклік для сябе самой, таму што як бы, я ведаю, што самае галоўнае гэты момант, па-першае, памятаць пра тых, каму цяжэй. Таму што я глыбока ўпэўнена, што матулям, чьи дзеці знаходзяцца ў турмах, нашмат цяжэй, чым жанчыне, чый каханы мужчына знаходзіцца ў турме. Сніцца толькі яго на вызваленне. Я не памятаю ніякі больш сноў звязаны фактычна са зметром. Таму момант яго на вызваленне і сніцца ён мне, напэўна, яшчэ з часоў яго на валадаркі. Вось, я шчыра кажучы, стараюся пра гэта не думаць, таму што ведаю, што ўсё будзе ўсё роўна інакш. Я думаю, як бы мне наогул заўжды сніцца, што я кудысьці з'язджаю гэты час і што не я яго сустракаю, ён мяне. І таму, калі я з'язджаю кудысь альбо на сесію, альбо па справах, альбо ў нейкую паездку, ну, я заўжды ледзь не інструктую сваіх сяброў, што рабіць, калі Зміцер выйдзе. І дзе мяне шукаць не перш. Таму я стараюся пра гэта не думаць, а ўвогуле сама па сабе аптымістка, і як бы і Зміцер цудоўнейшым чынам трымаецца. Я нават не ведаю, хто больш каго падтрымоўвае, я Зміцер альбо Зміцер мяне. Таму я ведаю, што проста ўсё будзе здорава, а як яно будзе, то ўжо не важна. Зміцер у кожных лістах. Калі асабліва ён трымае пост, ён у нас піша пра гуся ў яблыках, таму прыйдзецца лавіць гуся і шукаць яблыкі.